Вітаю вас! На календары нядзеля 28 кастрычніка. У эфіры тэлеканала Віцебская інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Спажывецкая кааперацыя паўночнага рэгіёну на працягу 2019 года павінна стварыць сучасную мадэль работы. Такую задачу паставіў перад галіной старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Пытанне павышэння эфектыўнасці работы сістэмы спажывецкай кааперацыі абмеркавалі на адкрытым пасяджэнні аблвыканкама. Заўвагі выказалі старшыня Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі Уладзімір Андрэйчынка і міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі Уладзімір Калтовіч. Як будзе мяняцца гандаль у сельскай мясцовасці? Юлія Устінова. Працаваць эфектыўна у адпаведнасці з патрабаваннямі часу і ва ўмовах канкурэнцыі. Задача, якую спрабуе рашыць спажывецкая кааперацыя паўночнага рэгіёну. Больше потреб кооперацию тащить за уши, помогать, защищать не имеет смысла. Торговля должна работать прибыльно, она должна развиваться, она должна платить налоги. Она должна формировать бюджет. А бюджет – это наша жизнь, это социальное развитие. На протяжении многих лет потребкооперация в Витебской области убыточна. И всячески мы шли на какие уступки для того, чтобы как-то сбалансировать негатив. Тот ассортимент, который в ваших, так скажем, торговых точках был, это позор. Для павышэння эфектыўнасці і стабілізацыі дзейнасці спажывецкая кааперацыя рэгіёну распрацавала план мерапрыемстваў да 2020 года. Аптымізуецца структура, ліквідуюцца стратныя райспажыўтаварыствы, гандлёвыя аб'екты перадаюцца плацежаздольным арганізацыям, снижаются выдатки. Прежде всего, это снижение затратного механизма. За эти 9 месяцев произошла оптимизация нашей торговой сети. 160 объектов торговли мы сегодня сократили. Но несмотря на это, в каждый населенный пункт, где сокращен торговый объект, непосредственно направляется автомагазин. 63 сельских объекта переведены на работу нового формата. Рэбрэндинг і зялёны фірменны колер замест чырвонага вяскоўцы заўважылі. Ацанілі і магчымасць адкрытага доступу да тавараў. Да спадобы прыйшліся і новыя аб'екты гандлю і грамадскага харчавання. Але застаюцца яшчэ пытанні па асноўных для пакупнікоў крытэрыях: асартымент і кошт тавараў у крамах аблспажыўсаюза. Цены желала бы лучше, цены поменьше, так все нормально. Все необходимо, так что для каждого дня. То есть все: молоко, масло, хлеб, сахар, макароны. Все есть, что нам надо. Все. Цены, конечно, как всегда, высокие. На ценнікі ў магазинах спажывецкай кааперацыі звярнуў увагу і міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі Уладзімір Калтовіч. Определяется ценами и качеством. Мы провели проверки в режиме мониторинга. Они постоянно проводятся, но провели проверки. Цены, конечно, имеют значительную разницу по отношению как к торговым сетям, так и к частному бизнесу. Між іншым, спажывецкая кааперацыя другая па распаўсюджанасці ў нашай краіне гандлёвая сетка і галоўны аператар у сельскай мясцовасці. Толькі ў Віцебскай вобласці каля 1000 аб'ектаў райпа і аўтакрамы, якія абслугоўваюць малыя і аддаленыя населеныя пункты. І гэта сацыяльная функцыя застаецца за спажыўсаюзам. А каб выйсці на прыбытковую работу, неабходна правільна расставіць прыярытэты, развітвацца са стратнымі галінамі дзейнасці і максімальна развіваць прыбытковае. 19 год – это последний год становления нашей структуры. Все должно быть отшлифовано, отработано, создана новая модель. Все, 2020 год вы вступаете с совершенно современной формой и руководства, и работы. На працягу года спажывецкая кааперацыя паўночнага рэгіёну павінна перайсці ў новы фармат, стварыць сучасную мадэль, якая задаволіць спажыўца і выведзе галіну на эфектыўную работу. Юлія Устінова, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. Віртуальны інвестыцыйны атлас стварылі ў Сенінскім раёне. Прыцягненне інвестыцый – задача нумар 1 для рэгіёну. Багушэўск увайшоў у праграму развіцця малых гарадоў і населеных пунктаў. Каб адпавядаць статусу пасёлку будучага, патрэбна маштабная рэканструкцыя ўсёй яго інфраструктуры. Рамонт дарог, водаправоднай сеткі, будаўніцтва каналізацыйнай сістэмы, новай кацельні.
Значных фінансавых укладанняў патрабуюць аб'екты вытворчай і сацыяльна-культурнай сферы ў аграгарадках і вёсках. Мясцовыя ўлады распрацавалі інвестпраекты з улікам спецыфікі раёна, наяўнасці сыравіннай базы, зямельных рэсурсаў, пустуючых будынкаў. І зараз актыўна вядуць пошук інвестара. Недалеко есть рыбопитомник, который, к сожалению, находится не в лучшем состоянии. Но при условии, что туда придет инвестор, значит, это предприятие можно проработать так, что оно способно давать 100-120 тонн форели в год. Плюс прудовое хозяйство, в котором можно выращивать карпа и других рыб, которые растут в нашей местности. Также уникальная местность нашего района. Мы предлагаем инвестору площадку порядка 14 гектар для создания одноквартирных жилых домиков с целью их последующей реализации. Станоўчы вопыт работы замежнага інвестара ў Сенінскім раёне ёсць. 3 гады таму ў пасёлку Богушэўск адкрылася прадпрыемства па вытворчасці пелетаў. Новыя працоўныя месцы атрымалі 75 чалавек. Новы слясарна-механічны цэх – самая вялікая ўзлётна-пасадачная паласа ў краіне. Аршанскі авіярамонтны завод пасля пераходу ў дзяржаўную ўласнасць на парозе абнаўлення і маштабнай мадэрнізацыі. У бліжэйшым будучым прадпрыемства намерана працаваць з рознымі класамі паветраных судоў. Як гэта магчыма, пацікавіліся нашы карэспандэнты. У гэтых цехах даюць другое жыццё вінтакрылым машынам. На Аршанскім авіярамонтным заводзе рамантуюць усе віды верталётаў, у тым ліку і знакамітыя лятаючыя танкі Мі-24. Вольга Ельская – адзіная на прадпрыемстве жанчына-электрамантажнік лятальных апаратаў. Ні разу не падымалася ў неба на верталёце, затое электрыку вінтакрылай машыны ведае дасканальна. Почти год вынуждены были ходить на половину рабочего дня. Сейчас у нас полный рабочий день, как бы уже работа налаживается, вертолеты прибыли к нам уже для ремонта, поэтому обещают нам еще привезти ремонт. Я надеюсь, что наладится все и все будет хорошо. Нерытмічная работа па заказах, дэфіцыт запчастак, закрэдытаванасць – гэта вынік невыканання папярэднім інвестарам сваіх абавязацельстваў. Летам кіраўнік дзяржавы прыняў рашэнне аб пераходзе авіярамонтнага завода ў дзяржаўную ўласнасць. Сёння ў прадпрыемства выразная праграма мадэрнізацыі і рэальныя перспектывы выхаду з турбулентнасці. Производственный план на 2019 год сформирован. Предприятия будут работать устойчиво, прибыльно. Специализацию мы намерены расширять. Помимо вертолетной техники мы планируем заниматься транспортной авиацией. Сейчас стоит на первом плане это строительство нового цеха, слесарно-механического. Потому что, если мы рассчитываем на серьезные заказы и на такую хорошую эффективность работы, надо, конечно, создавать дополнительные и нормальные современные мощности. В течение зимнего периода будет завершена проектная работа. Я думаю, что в следующем году мы уже приступим к реализации проекта по строительству нового цеха прямо на территории этого завода. До конца осені гэта даручэнне прэзідэнта патрэбна будзе мадэрнізаваць узлётна-пасадачную паласу, дарэчы, самую доўгую ў краіне. Сёння яна ў крытычным стане. Пакрыццё зношана і здольнае прымаць толькі верталёты. Задача – працаваць з рознымі класамі паветраных суднаў, у першую чаргу грузавымі. Тым больш, што ў непасрэднай блізкасці вядзецца будаўніцтва буйнога мультымадальнага прамыслова-лагістычнага цэнтра. Беларускі інвестар разлічвае завяршыць праект да 2023 года. Інна Кіріенкава, Вольга Маслоўская, Михаил Хрыстафораў. Навіны, Аршанскі раён. Шляхі выводу сельскагаспадарчых прадпрыемстваў Віцебскай вобласці на ўстойлівую эканамічную работу абмеркавалі ў аблвыканкаме. Новы інструментарый прадставіў указ 399 аб фінансавым аздараўленні сельхазпрадпрыемстваў. Падпісаны прэзідэнтам краіны ў пачатку кастрычніка дакумент пашырае магчымасці мясцовых улад і максімальна выключае судовыя разбіральніцтвы. Пры гэтым кожны рэгіён краіны можа выпрацаваць сваю схему работы па вырашэнні праблемных пытанняў. Лейтмотив этого указа – это, конечно же, полномочия председателя исполкома. И кто лучше, как не председатель исполкома, знает возможности своего региона, возможности привлечения, прежде всего, даже и инвесторов своего региона. Хотелось бы, чтобы, конечно, и активнее задействовали и фермеров для того, чтобы они участвовали в этом процессе. Поэтому в данном случае, конечно, особая ключевая роль председателя райисполкома. Ну и, конечно же, это снятие финансового обременения для сельскохозяйственных организаций. Сельхозпредприятия, которые находятся в настоящее время в очень тяжелом и непростом финансовом положении, они не должны прекратить свою деятельность.
деятельность. Они должны развиваться с учетом тех механизмов, которые предусмотрены для их финансового оздоровления. Именно поэтому мы говорим о том, что позиция Верховного суда направлена на максимальный уход от судебных разбирательств при разрешении споров. Мы говорим о том, что мы должны создавать условия, когда максимально раскрепощаем деловую и даже административную инициативу руководителей на местах, которым видно, что надо делать, как надо делать, которым на сегодняшний день предоставлены все возможности для реализации тех планов, которые у них есть на развитие. Згодна з палажэннямі 399 указа да 1 студзеня 2019 года будзе сфарміраваны пералік неплацежаздольных арганізацый, якія падлягаюць фінансаваму аздараўленню. Пры неабходнасці пры віцебскім аблвыканкаме будзе створана рабочая група, якая будзе курыраваць рэалізацыю указа. 9 районаў Віцебскай вобласці завяршылі уборку кукурузы. На зялёны корм скошана больш за 65 тысяч гектараў. Сярэдняя ўраджайнасць масы склала 270 цэнтнераў з гектара. Сёлета ўпершыню за апошнія некалькі гадоў аграрыі убіралі гэтую культуру на зерне. Намалацілі каля 34 тысяч тонн кукурузнага зерня пры ўраджайнасці звыш 80 цэнтнераў на круг. І гэта адзін з лепшых паказчыкаў у краіне. Паралельна ў гаспадарках вядуць уздым зябліва. Пад будучы ўраджаю зараны больш за 120 тысяч гектараў. Убіраюць на Віцебшчыне не толькі традыцыйныя культуры, а і экзатычныя. На полацкім прадпрыемстве «Вясна Энерга», якое займаецца вырошчваннем гародніны ў прамысловых маштабах, упершыню сабралі ўраджай бананаў. Каля 150 штук экзатычнага фрукта прыйшліся даспадобы работнікам прадпрыемства. Не такие были большие, как в магазине, чуть поменьше были, сантиметров такие 10-12. Но намного вкуснее были, ароматнее, чем магазинные, потому что созрели на дереве. Бананавае дрэва тут пасадзілі 2 гады таму, але плады на ім з'явіліся толькі сёлета. Зараз спецыялісты жартуюць, ці не заняцца вырошчваннем бананаў на продаж. Завтра, 29 октября, вступают в силу изменения в Банковском кодексе Беларуси. Новации затрагивают широкий круг вопросов, однако самые главные касаются кредитных взаимоотношений банков с юридическими и физическими лицами. Разобраться в этих изменениях нам поможет специалист Белинвестбанка по Витебской области Екатерина Дадеркина. Клиенты смогут досрочно, без предварительного уведомления банка, погашать задолженность по кредитам. При этом банку запрещается взимать штрафы за досрочный возврат. Узнать о задолженности по выданным кредитам также становится проще. Достаточно сделать запрос в отделении банка или через систему дистанционного обслуживания. Причем справку об остатке задолженности банки как минимум раз в месяц обязаны предоставить бесплатно. А вот о просроченной более чем на 30 дней задолженности банки сами напомнят клиенту. Спустя 60 дней о долге сообщат и поручителю по кредиту. Эту информацию банки будут предоставлять бесплатно. В соответствии с изменениями в кодексе банки в одностороннем порядке не смогут изменять процентные ставки по выданным кредитам. Только в случае изменения ставки рефинансирования. А уменьшится, увеличится или сохранится на уровне 10% мы узнаем 19 декабря на ежеквартальном заседании правления Национального банка. А сейчас о курсах валют. Иностранные валюты в течение недели вели себя разнонаправленно. Доллар укреплял свои позиции, а европейская валюта продолжила падение. Рост курса американского доллара начался с торгов понедельника. К пятнице он вырос до 2 рублей 11 копеек. Евро, напротив, уже в понедельник стало сдавать позиции. По итогам торгов пятницы курс европейской валюты достиг минимума за последние 2 месяца – в 2 рубля 40 копеек. Для российского рубля неделя выдалась нестабильной. Резкое снижение в среду сменилось взлетом по итогам торгов четверга. К выходным российская валюта остановилась на уровне в 3 рубля 22 копейки за 100 российских рублей. С вами была Екатерина Дадеркина с финансовыми новостями от Белинвестбанка. До встречи! Спасибо, Екатерина. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем.
Дзве гімназіі Віцебскай вобласці ўдастоены знака адрознення французскага міністэрства адукацыі. За высокі ўзровень выкладання французскай мовы прэстыжныя ўзнагароды адзначаны Віцебская гімназія нумар 9 і Новаполацкая гімназія нумар 1. Якія перавагі дае установам адукацыі новы статус у наступным сюжэце. У мінулым годзе трое навучэнцаў 9-й Віцебскай гімназіі сталі пераможцамі рэспубліканскіх алімпіяд па французскай мове. У прызёрах і Віталіна Мяжевіч. Настаўнікі жартуюць, размаўляць па-французску дзяўчыне лягчэй, чым па-руску. Сёння вучаніца гонар гімназіі. У рамках заключнага этапу алімпіяды стажыравалася ў Францыі. У інстытуце вывучэння мовы трапіла ў групу павышанага ўзроўню ведаў. Может быть, да, в каких-то моментах моей жизни из меня просто льется французская речь, и да, я могу забыть слово на русском языке, но могу вспомнить его на французском. Такое бывает. Но я очень рада этому, потому что, да, это мне может пригодиться в будущем, и знать второй язык, особенно когда это французский язык, самый красивый язык, по моему мнению, на свете, мне очень приятно осознавать этот факт. Поспехи Віталіны, заслуга настаўнікаў, узорнасць выкладання мовы Дюма і Гюго пацвярджае знак адрознення французскага міністэрства адукацыі, які сёлета атрымала віцебская установа. Узнагароду ўручаюць замежным школам з лепшымі білінгвістычнымі секцыямі, якія паглыблена вывучаюць мову і выкладаюць на ёй як мінімум адну нелінгвістычную дысцыпліну, напрыклад, гісторыю і эканоміку Францыі. У 9-й Віцебскай гімназіі магчымасць вывучаць мову на павышаным узроўні атрымалі 79 человек, якія сдали складаны экзамен. В течение 12 лет мы благополучно осуществляем франкофонное образование, и 163 учащихся выпускника нашей гимназии закончили билингвистическую секцию за эти годы, 111 из них получили диплом международного уровня на знание французского языка B2. Мы, благодаря франкофонному образованию, имеем доступ не только к нашим отечественным белорусским методикам, но и французским методикам. В нашем центре, ресурсном центре, достаточно пособий, которые мы используем на уроках, и те упражнения значительно помогают активно овладевать французским языком. У спісе лаўрэатаў міжнароднай узнагароды сёлета і Новаполацкая гімназія нумар 1. Гэта 50 старшакласнікаў і 4 педагогі, якія дапамагаюць дзецям паглыбіць веды па французскай мове. Пасля паспяховага заканчэння секцыі навучэнцы атрымліваюць сертыфікат пасольства Францыі, які дапамагае ў выбары прафесіі. У гімназіі праводзяць дні культуры Францыі, дзень франкафоніі, святкуюць французскія каляды. Каля 20 гадоў тут працуе тэатр, у якім ставяць п'есы на французскай мове. Акрамя таго, паміж Новаполацкам і французскім шафаем існуе дагавор аб пабрацімскіх адносінах, у рамках якога школьнікі прыязджаюць адзін да аднаго ў госці па абмене. Все учителя проходят ежегодно стажировку во Франции. Мы всегда с удовольствием пользуемся этой возможностью. И, конечно же, приезжаем всегда с большим багажом новых знаний, которые пытаемся и стараемся воплотить в жизнь на своих уроках, занятиях факультативных. Поэтому мы всегда в курсе всех новинок. Ну и плюс к этому у нас всегда есть новые учебники, которые нам тоже помогают приобретать посольство Франции. Сёлета ў Беларусі знак адрознення ад французскага міністэрства адукацыі атрымалі 4 навучальныя установы. Узнагароды прадстаўнікам беларускіх школ і гімназій афіцыйна ўручаць французскія дыпламаты. Высокі статус дае школам і гімназіям прывілеі, якія дапамогуць павысіць якасць навучання. Гэта заняткі па павышэнні кваліфікацыі выкладчыкаў, фінансавая падтрымка інавацыйнай дзейнасці. Акрамя таго, сайт супольнасці дапамагае абменьвацца вопытам з іншымі школамі і гімназіямі свету. Артур Смоляков, Ольга Маслоўская, Александр Прыстаўка і Михаил Хрыстафораў. Навіны Віцебск, Новаполацк. Свята, якое аб'яднала пакаленне. 100-гадовы юбілей адзначае сёлета камсамол, адна з самых масавых моладзевых арганізацый 20-го стагоддзя. Ветэраны камсамольскага руху прымаюць віншаванні і даюць наказ маладым працягваць лепшыя традыцыі сваіх бацькоў, дзядоў і прадзедаў. Напярэдадні юбілейнай даты ў Віцебску прайшлі ўрачыстасці. У эпіцэнтры святочных падзей была і наш карэспандэнт Інна Кірыенкава.
Маладыя душой, яны зноў разам і нібыта вярнуліся ў гады свайго юнацтва. Былыя камсамольцы з асаблівым трапятаннем успамінаюць той шчаслівы час, калі яны былі маладыя, актыўныя і поўныя сіл. Яны любілі, тварылі добро і заўсёды заставаліся вернымі сваім ідэалам. Было все единое, все целое, все вместе в целях воспитания патриотов. Комсомол для нас и для меня конкретно это ориентир в жизни. Это уверенность в себе, это вера в друзей. Пра іх бесклапотную, разам з тым бурную і шчаслівую маладосць распавядаюць архіўныя дакументы і матэрыялы, якія знайшлі адлюстраванне на юбілейнай выставе. Сярод іх чорна-белыя фотаздымкі і фотоапараты, якія былі амаль у кожнай камсамольскай пярвічкі. Каля 150 рарытэтных апаратаў прадставіў віцебскі калекцыянер і падарыў магчымасць усім жадаючым зрабіць фота на памяць, як у старыя добрыя часы. Это время, когда все-таки снимки делались, как говорили, на память, а не для лайков в Инстаграме. И, конечно, это мое детство, моя юность, поэтому собирать фотоаппараты – это мое хобби. У канцэртнай зале «Віцеб» сабраліся лідары і актывісты камсамольскага руху, сярод іх і былыя першыя сакратары віцебскага абкама камсамолу. Іх са сцэны вітаў старшыня абласнога савета дэпутатаў Владзімір Цярэнціў. Пры гэтым справядліва заўважыў, што з камсамолам звязана цэлая гістарычная эпоха. Гэта час вялікіх здзяйсненняў, адкрыццяў новабудоўляў і перамог. Ветераны с теплотой вспоминают это время, потому что всесоюзный Ленинский коммунистический союз молодежи – это уникальная, не имеющая аналогов молодежная организация. Комсомол давал мощный импульс на всю дальнейшую жизнь, шанс быть социально активным и успешным. У гонар юбілею Владзімір Цярэнціў уручыў ветэранам камсамолу, заслужаным людзям горада і вобласці ганаровыя граматы Віцебскага аблвыканкама і абласнога савета дэпутатаў, а таксама падзякі за вялікі ўклад у захаванне гістарычнай памяці і выхаванне падрастаючага пакалення. Когда мы встречаемся, мы с таким счастьем вот все встречаемся и сегодня, и раньше всегда на день рождения комсомола. Это у нас такой вот, наш замечательнейший праздник, вот семейный наш праздник, потому что это в самом деле комсомол – это наша семья, комсомол – это наша жизнь, комсомол – это наша судьба. Сучаснаму пакаленню маладых актывістаў застаецца браць прыклад і захаваць лепшыя ідэі і традыцыі камсамолу. Их объединяла не только работа, но и творчество, которым они занимались, общие идеи. Вот сейчас где-то этого не хватает, возможно, но мы стараемся, мы объединяем нашу молодежь. Галоўнае, ёсць каму перадаваць эстафету слаўных спраў, у каго вучыцца. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск. У адпаведнасці з законам вырашылася і яшчэ адна канфліктная сітуацыя. На вуліцы Фрунзе адкрылі кафэ, а пра вентыляцыю як след не паклапаціліся. Жыхары чатырохпавярховага дома нумар 12 па вуліцы Фрунзе ў Віцебску паскардзіліся на кухонныя пахі ў сваіх кватэрах. Яны звярнуліся да мясцовых уладаў і ў санэпідстанцыю, патэлефанавалі і на гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Наша здымачная група выехала на месца і паспрабавала разабрацца ў сітуацыі. Пакуты жыхароў пачаліся пасля таго, як напрыканцы ліпеня на першым паверсе іх дома адкрылася кафэ. Кухонныя пахі хутка сталі пранікаць у кватэры праз агульнадамавую вентыляцыю. Людзі неаднаразова звярталіся да ўладальніка кафэ і санэпідслужбу горада. У выніку знайшлі выйсце, зрабілі асобную вентыляцыю, пры дапамозе металічнай трубы вывелі яе вонкі. Вось толькі сітуацыю гэта не выратавала, і жыхарам дома лягчэй не стала. Когда появилась труба, появился стойкий запах. Это особенно по вечерам, когда интенсивная, видимо, готовка в кафе. Вот часов в 9, если выйти в подъезд, просто невыносимо. Просто невыносимо пахнет этим вот горелым маслом. Открываем мы все время окна все. Вентыляцыйная труба праходзіць праз пад'езд і выходзіць вонкі на лесвічнай пляцоўцы паміж першым і другім паверхамі. Толку ад яе няма ніякага, відаць, уся бяда ў канструкцыі, заўважаюць людзі. То, что сделана труба в подъезде, она не позволяет всему воздуху выходить в атмосферу. Сделаны изгибы, то, что является тормозом. Людзі абураюцца, як можна было наогул адкрыць кафэ ў доме 60-х гадоў пабудовы, дзе няма гарачага водазабеспячэння. Тут праз усе шчыліны пранікае з'едлівы пах і нават тлушч выступае на стенах. В доме старом, с трещиной, понимаете, ни воды горячей, ничего, какой общепит? С такой вот вентиляцией совсем. Не пошло, стоит признать, что нельзя.
Мы ждали, надеялись действительно и подписывали за эту трубу. Но видите, что получилось, что получилось, и жить дальше невозможно. Ну, мы кричим СОС, конечно, потому что мы больше не хотим таких экспериментов. Мы хотим как-то спокойно жить, спать и надеяться, что проснемся. Я не вставать ночью, извините, и пить пачками таблетки. Ужо прайшоў месяц, як жыхары дома накіравалі пісьмовы зварот у гарвыканкам і абласны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі. Афіцыйны адказ пакуль рыхтуецца. Вынесено требование о проведении дополнительной оценки, освидетельствования именно соответствия имеющейся системы вентиляции тем технологическим процессам, которые осуществляются на данном объекте. По результатам и с учетом вот этих отчетов, оценки будет сделано заключение о соответствии или несоответствии и разработаны дополнительные мероприятия по функционированию объекта. На этот период, по инициативе службы руководителям субъекта хозяйствования сокращен ассортиментный перечень до минимального. Між тым, уладальнік кафе не намерены абвастраць сітуацыю і зараз прадпрымае ўсё магчымае, каб пазбавіць жыхароў дома дастаўленага са свайго боку дыскамфорту. Предусматриваем, чтобы специализированная организация установила изоляцию дополнительно на данную трубу и дополнительную вентиляцию на крыше, чтобы ее усилить и полностью исключить запах в подъезде. Если есть проблема, мы будем ее решать. На данное время просто прекращена готовка, чтобы не составлять людям неудобства. Віцебск город фестывальны, тут шмат турыстаў, а вось кафе і маленькіх рэстаранчыкаў не хапае. Менавіта таму гарадскія ўлады далі дазвол на размяшчэнне ў старым доме кропкі грамадскага харчавання. Аднак чамусьці не ўлічылі ўсіх нюансаў, а ў выніку закладнікамі гэтай непрыемнай сітуацыі сталі жыхары і ўладальнік кафе. Інна Кірыенкова, Александр Петровецкі і Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Як нам стало вядома, аддзел архітэктуры і горадабудаўніцтва Віцебскага гарвыканкама і цэнтр гігіены і эпідэміялогіі праверылі кафе і знайшлі парушэнні. У адрас уласніка напраўлена прадпісанне аб іх ліквідацыі. Распачаты адміністрацыйны працэс за самавольнае будаўніцтва вентыляцыі. У жыхароў шматпавярхоўкі на вуліцы Жасткова ў Віцебску наспела іншая праблема. Паўвекавыя дрэвы ў цэнтры Віцебска збіраюцца высечы, каб пракласці дарогу. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі Віцебск звярнуліся абураныя месцічы. Драматычна-экалагічная гісторыя разгортваецца менавіта ў іх двары. Людзі гатовыя ўступіцца за кожную бярозу ці каштан. Двор яны калісьці добраўпарадкавалі самі і цяпер ініцыявалі сустрэчу з заказчыкам будаўніцтва, каб абмеркаваць сітуацыю. На ёй прысутнічала и наша сдымочная группа. Эти деревья наши родители. Мы еще маленькая была, они садили. Это после войны, 46-47 год. Поэтому, вы знаете, кровью обливается сердце, видя все это. За міні-сквер у дворы пяціпавярхоўкі ў цэнтры Віцебска Любоў Михайловна Якімчык уступаецца разам з суседзямі. На іх ціхі дворык у цені бяроз і каштанаў наступае будоўля. Калі вясной высеклі першыя некалькі дрэў, мясцовыя жыхары не абураліся. Аднак нядаўна даведаліся, у планах яшчэ і будаўніцтва дарогі і пракладка каналізацыі. Увесь праект зменены і зусім не на карысць месцічаў. Пад сякеру павінны пайсці амаль усе паўвекавыя дрэвы. Первоначальный проект, который у нас был доступен на сайте УКСа, он предусматривал гостевую парковку вдоль общежития, и сохранение части зеленой зоны. Обсуждение было заявлено только на сайте УКСа в 2017 году, но до жильцов наших домов обсуждение общественное было не доведено. Это нужно понимать. Ровно как не было доведено обсуждение и изменение проекта. Жыхары эмоцый не хаваюць. Дыалог з заказчыкам будаўніцтва і эколагамі хутка пераўтвараецца ў лаянку. Калі запал праходзіць, застаюцца самыя важныя словы. Этим деревьям под 50 лет уже, даже больше. Я с ними взрослел, я с ними рос, то есть какой-то существует, скажем так, симбиоз с этими деревьями, по большому счету. Я хотел бы, чтобы мои внуки под этими деревьями собирали каштаны. Если будет возможность, похоже, такой возможности не представится. Оказывается, змены ў праект унесеныя не просто так. Просьбу пабудаваць скразную дарогу ўздоўж дзіцячай бальніцы да вуліцы Жасткова у калектыўным звароце ў гарвыканкам выказалі жыхары прыватнага сектара. І ўлады пайшлі насустрач. Атрымалася інтарэсы адных людзей супраць інтарэсаў іншых. Я понимаю чаяние и веяние этих жильцов этого жилого дома, что у них тут был тихий скверик, посадки и все остальное самое. Но время не стоит на месте, где-то перестраиваются.
здесь же предусмотрено для жильцов этого жилого дома и благоустройство, устройство каких-то площадок, малых форм. Значит, канализация перекладывается, чтобы не было, как говорили жильцы, здесь засора этого колодца. Праект прайшоў паўторную экспертызу, яго ўзгаднілі ўсе службы, у тым ліку і абласная інспекцыя прыродных рэсурсаў. А вось аналагічная інспекцыя Віцебска за дрэвы уступілася і настойвае на змяненні праекта. Можно обойти, и чтобы деревья оставить, значит, как они растут, для того, чтобы, значит, прежде всего, люди могли отдохнуть в тени. Вот это наша задача, которую мы сегодня, значит, озвучили ОКСу. Поэтому для этого, значит, будет направлено письмо для изменения проекта для сохранения деревьев. У бліжэйшыя дні будаўнікі, праекціроўшчыкі і эколагі сядуць за стол перагавораў і абмяркуюць, як завяршыць будоўлю, мінімальна закрануўшы паўвекавы сквер і інтарэсы мясцовых жыхароў. Ольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны, Віцебск. У бліжэйшы час у Віцебскай вобласці роды будуць прымаць пераважна ў перынатальных цэнтрах. Зараз іх у рэгіёне 5. 3 у Віцебску, па адным у Оршы і Наваполацку. Усе яны аснашчаны высокатэхналагічным абсталяваннем. Тут працуюць кваліфікаваныя спецыялісты, што дазваляе ажыццяўляць якасную медыцынскую дапамогу і ствараць усе ўмовы для нараджэння здаровых немаўлят. Пра гэта сведчаць і нізкія паказчыкі дзіцячай смяротнасці, адсутнасць мацярынскай смяротнасці за апошні час. Толькі у Віцебскім абласным клінічным радзільным доме за год суправаджаюць каля 3000 родаў. Некоторые районы, где менее 100-150 родов в год, этой квалификации персонала, мы будем уходить. Там только будет оказываться экстренная помощь и не при необходимости родовспоможения, если вдруг сложилась какая-то ситуация, не связанная с своевременными родами. И то мы имеем возможность быстро и качественно, чтобы выехали специализированные бригады для того, чтобы обеспечить родовспоможение. Аб якасці акушэрска-гінекалагічнай дапамогі ў вобласці сведчыць і рост колькасці пацыентаў, якія прыязджаюць са Смаленскай і Пскоўскай абласцей Расійскай Федэрацыі. Сучасныя методыкі і рэпрадукцыйныя тэхналогіі дазваляюць жанчынам з рознымі паталогіямі вынасіць і нарадзіць здаровае дзіця. Зараз яны шырока ўкараняюцца ў Віцебскай вобласці. Новое жыццё у абмен на накрыўкі. Дабрачынны праект набірае абароты ў Віцебскай вобласці. Пластыкавыя вечкі збіраюць для таго, каб адправіць на перапрацоўку, а атрыманыя грошы накіраваць на дапамогу людзям з інваліднасцю, набыццё медыкаментаў і абсталявання. Зараз у рэгіёне працуюць некалькі дзесяткаў пунктаў збору пластыкавых накрывак. Першым да праекта далучылася Глыбокая. Цяпер у спісе Віцебск, Лепель, Міёры, Бягомель. І гэты пералік будзе працягвацца. Наша здымачная група сустрэлася з адным з валанцёраў сацыяльнага праекта, каб даведацца падрабязнасці. Дабрачынны праект «Новае жыццё у абмен на накрыўкі» стартаваў у сталіцы і хутка разляцеўся па ўсёй Беларусі. Яго сутнасць у зборы пластыкавых накрывак, для якіх нават прыдумалі спецыяльную назву – крышарыкі. Грошы ад перапрацоўкі пойдуць на дапамогу людзям з інваліднасцю. Ёсць у ініцыятывы і экалагічная складаючая – ахова навакольнага асяроддзя. У Віцебску адзін з валанцёраў праекта Ганна Ісаченка. Свой першы кантэйнер для збору крышарыкаў яна ўстанавіла ў школе мастацтваў, дзе займаецца дачка. Далей справа пайшла. Ніякай асабістай выгоды ад праекта Ганна не мае, як чалавек неабыякавы проста імкнецца дапамагчы. В Витебске на данный момент есть 33 пункта сбора официальных, куда может человек прийти с улицы и передать свои крышечки. Также очень много есть мест, где собирают крышечки, например, работники предприятий. По области поддержали точно Глубокая, Миоры, в Лепеле есть, в Бегомле. Орша, по-моему, на подходе там с Новополоцком. Но, как правило, желающих поддержать проект очень много. То есть люди отзываются, им интересно. Особенно учреждения детские, школы, сады. Детки несут с прогулок жменьки крышечек. Контейнеры для збору крышарыкаў у Віцебску ёсць у буйных гандлёвых цэнтрах, невялікіх магазинах і студыях, у школах, цырульнях і кафе. Апошнім, дарэчы, накрыўкі збіраць прасцей. Пры кожным заказе бармены ўспамінаюць: пластыкавыя вечкі – гэта не смецце, гэта будучая дапамога.
Мы разумеем, што кожны з нас робіць свой маленечкі унёсак у гэту дабрачынную справу і што гэта ўсё пойдзе на карысць дзіцяткам і людзям з інваліднасцю, а ім так патрэбна наша дапамога. У абласной навукова-тэхнічнай бібліятэцы кантэйнер для збору крышарыкаў не проста ўстанавілі ў чытальнай зале, а і дапоўнілі падборкай тэматычнай літаратуры пра збор і перапрацоўку другаснай сыравіны. Справа гэта важная, а цяпер асабліва карысная. Збіраюць любыя пластыкавыя накрыўкі, унутры якіх ёсць спецыяльная маркіроўка у выглядзе 3 стрэлак у форме трохвугольніка з лічбай ці абрэвіатурай. Пры гэтым падыходзяць не толькі вечкі ад пластыкавых бутэлек або тэтрапакаў, таксама ад бытавой хіміі і парфюмерыі, мерныя лыжкі ад лекаў і нават кантэйнеры з-пад кіндер-сюрпрызаў. Галоўнае, каб яны былі чыстымі і без усякіх налепак. Галоўная праблема дабрачыннага праекта – адсутнасць аднолькавых кантэйнераў для збору крышарыкаў. Таму ў ход ідуць вялізныя бутлі з-пад вады, картонныя і шкляныя скрыні і нават вазоны для кветак. Усяго ў Беларусі зараз сабрана каля 4 тонн пластыкавых накрывак. Для адпраўкі на завод неабходная партыя ў 10 тонн. І мяркуючы па тым, як імкліва развіваецца сацыяльны праект, чакаць запаветнай лічбы і грошай на дабрачынныя мэты засталося нядоўга. Ольга Шмаргун, Александр Петровецкі, навіны, Віцебск. У маладым віцебскім мікрараёне Білева адкрылася новае кафе ад арэны піцы. Гасцей прымаюць па адрасе Багатырова 8А. Сучасны дызайн, вытанчаны італьянскі стыль, знакамітыя піцы, сушы і прысмакі, якія сталі візітнай карткай кампаніі. Тут можна весела правесці час з сям'ёй ці адпачыць з сябрамі. Мясцовыя жыхары чакалі адкрыцця новай арэны з нецярпеннем. Прыемным сюрпрызам для іх стала навіна аб тым, што зусім хутка сэрвіс дастаўкі кафе ахопіць увесь мікрараён. Для жыхароў Білева адкрыццё новай арэны стала сапраўдным святам. Такога кафе тут чакалі доўга. Больш за астатніх радуюцца маленькія жыхары мікрараёна. Абяцаюць стаць тут пастаяннымі кліентамі. Піца, сушы, сэты, напоі, дэсерты. Ва ўтульным памяшканні з італьянскім каларытам кожны знойдзе сабе пачастунак па гусце. Моему ребенку очень понравилось. Сказал, что это лучшее из всего того, что он уже успел попробовать в других кафе. Я думаю, спросом будет, потому что тут новый район и мало развлечений пока что. Постоянно в город надо ездить, с детьми не очень удобно. А здесь все на месте, то есть и детям, и родителям все удобно. Мы часто бываем. Джульетта, мы любим пиццу. И роллы, суши. Мы были тут с всей семьей, нам очень понравилось. Пиццы, да и всякое такое. Таких у нас ресторанов у нас нет в Білево. Шоу мыльных бурбалак, канцэртная праграма, зніжкі, прызы, падарункі і новая акцыя ад арэны. Першых наведвальнікаў новага кафе чакала шмат цікавага. Школьнікам прапанавалі асаблівы бонус. Для школьников предоставляем скидку в размере 40% тем школьникам, кто придет с дневником и покажет успеваемость за первую четверть на 9 и 10. Если приходят малыши, которым еще не ставят оценки в дневник, достаточно будет показать дневник со смайликом. Как обычно во всех своих кафе мы здесь предусматриваем накопительную дисконтную программу, то есть суть которой заключается в том, что вы накапливаете чеки от покупок в нашем кафе. И от 50 рублей, когда вы набираете чек на сумму 50 рублей, вам выдается накопительная дисконтная карта, которая с каждой покупкой увеличивает процент вашей скидки. Новае кафе ў Білеве працуе з 12 гадзін у будні і з 10 до 23 у выхадныя. А для тых, хто хоча атрымаць піцу альбо сушы ад арэны, не выходзячы з кватэры, ёсць сервіс дастаўкі. Зусім хутка абслугоўваць мясцовых жыхароў будуць 2 электрамабіля. Спецыяльна для новага транспарту і аматараў эка-аўто тут пабудавалі бясплатную станцыю зарадкі. Клиент, приезжая на электромобиле к нам в кафе, может бесплатно поставить на зарядку. Мы купили 2 собственных электромобиля. Будем поддерживать экологическую чистоту в районе Билева. В последующем, конечно же, планируем перевести свой транспорт доставки на электромобили.
Новое кафе по адресе Богатырова 8А не апошні аб'ект ад арэны, які сёлета адкрыецца ў Віцебску. Ужо ў канцы года першых наведвальнікаў прыме новы рэстаран на месцы піўнога бара «Паяц», які праславіўся як першая гарадская піцэрыя. А ў пачатку 2019-го на вуліцы Белабародова гасцей на наваселле чакае трэцяя па ліку ў абласным цэнтры бацькова хата. Артур Смоляков, Леонид Табола, навіны Віцебск. Ад зерня да каравая. У Віцебскім раёне адкрыўся музей хлеба. Тут прасочваецца яго шлях ад поля да стала. Інтэрактыўная экспазіцыя, якая размясцілася ў Вымнянскім дзіцячым садзе сярэдняй школе, знаёміць наведвальнікаў з рознымі відамі хлеба. Тут жа сабранае мноства рэцэптаў, у тым ліку і старадаўніх. У музеі працуе творчая майстэрня, дзе школьнікі разам з настаўнікамі ствараюць крэатыўныя сувеніры з цеста. Калі ў гаспадароў не было чым засеяць свой надзел, гэту лялечку маглі расшыць. Такія лялькі раней можна было ўбачыць у многіх вясковых хатах, але рабілі іх не дзеля дзіцячай гульні. Унутры гаспадары захоўвалі адборнае зерне. Вясной, калі надыходзіў час сеяць, лялька-зернявушка станавілася сапраўднай памочніцай. Сялілі ў хаце і дзедуха. Нашы продкі верылі, што ён дапамагае вырасціць добры ўраджай, а значыць, сям'я будзе з хлебам. Хлеб вельмі старанна замешвалі, ціханька, каб было ў хаце, каб дзеці не сядзелі на печы, калі выпякаўся хлеб. Лапату накрывалі кляновым лістком і ціхонечка саджалі хлеб у печ. Крупяны гадзіннік, сукенка, упрыгожаная баранкамі, домікі з пернікаў. У экспазіцыі шмат арт-аб'ектаў, але асноўнае месца адведзена менавіта хлебу. Спачатку ў школе стварылі невялікую выставу элементаў сельскагаспадарчай тэхнікі, а падчас раённых дажынак адкрылі музей. Это воспитание любви у детей к труду, воспитание к традициям народным. Музей, конечно, создан для любого возраста. Гэтыя караваі і пірагі гатавалі гаспадыні з усяго Віцебскага раёна. Нашы продкі лічылі каравай не проста упрыгожваннем стала. Здоба мела свой сэнс. Напрыклад, па вясельным караваі можна было здагадацца, з якой сям'і нявеста. У многіх рэгіёнах, калі дзяўчына была сіратой, выпякалі жытні, калі з поўнай сям'і на стол ставілі пшанічны. Тут у нас представлены шмат караваяў розных. Юр'еўскі каравай выпякалі на свята Юр'я, нарадзіны заўсёды неслі каравай. Каравай – гэта жыццёвае кола, які суправаджае чалавека на працягу ўсяго жыцця. Вялікая ўвага да следчай дзейнасці. Вучні разам з настаўнікамі збіраюць песні, вершы, прыказкі і прымаўкі пра хлеб. Плануюць стварыць зборнік, куды абавязкова ўвойдуць старажытныя рэцэпты хлеба, а таксама гульні і абрады, падчас якіх нашы продкі услаўлялі ўраджай. Музей інтэрактыўны. Тут праходзяць і майстар-класы, падчас якіх школьнікі ствараюць упрыгожванні з цеста. А каб заняткі былі не толькі пазнавальнымі, але і смачнымі, у музеі адвялі месцы для гасцёўні, дзе частуюць гарбатай за баранкамі. Віктор Праліч, Марына Рамановская і Михаил Хрыстафораў. Навіны, Віцебскі раён. Акрамя незвычайнага музея, пад Віцебскам з'явілася і незвычайная скульптура Леніна. Рэвалюцыянер выяўлены не адзін, а разам з катом, якому заславальнік бальшавізму паказвае шлях у бок дачнага пасёлка. Члены садаводчага таварыства «Лучоса» сцвярджаюць, што скульптура ўжо стала мясцовай славутасцю. Нашы карэспандэнты сустрэліся з аўтарам помніка, каб даведацца больш пра яго незвычайную работу. Мастацтвам Ігар Высоцкі зацікавіўся падчас службы ў арміі. Прафесійна скульптуры не вучыўся, але яго таленту можа пазайздросціць нават вопытны майстар. Сваю творчасць наш герой пачаў з гіпсавых барэльефаў і фігурак. Да вялікіх формаў прыйшоў 5 гадоў таму. Першая сур'ёзная праца леў з бетону ў двары дачы. За ім быў хлопчык з каменя, які напаўняе вадой басейн на участку. Громко сказана скульптурка, но она дело делает. Струю в бассейн дает. Дачны участак скульптар-самавучка упрыгожыў дзяўчынамі ў стылі ню ў натуральны рост. Большасць скульптур не толькі прыгожыя, а і функцыянальныя. Напрыклад, Змей Гарыныч, якім Ігар Высоцкі асабліва ганарыцца, стаў арыгінальным мангалам. Тут железо в центре, железо бетона не касается, термоизоляция между железом и бетоном. Вот. Дымоход, глаза горят. К сожалению, не можем показать и зажарить мяско сейчас.
Як толькі творчасць Ігора Высоцкага выйшла за межы дачнага участка, да яго прыйшла папулярнасць. Апошняя работа выклікала велізарную цікавасць у інтэрнэце і сярод гараджан. Бетоннага Леніна з катом майстар ствараў каля месяца. Пасяліць Ільіча вырашыў не ў шалашы, а ў лесе ля станцыі Лучоса. Рэвалюцыянер рукой паказвае барсіку шлях у бок дачнага пасёлка. Летам тут шмат турыстаў, зімой лыжнікаў. Скульптар упэўнены, яго работа ўздыме людзям настрой. Металлический каркас, немножко бетона, немножко пластиковых бутылок в качестве пустот. И только один я знаю, что у Ленина в голове. Причем здесь Ленин и кот, ну потому что Ленин любил котов. Часик тут простоял, разговаривали, мы компании 10 тут увидели, которые подходили и просто радовались. Прекрасные эмоции вызывают у людей. Ідэю зрабіць арыгінальную скульптуру майстру параіў сябар, старшыня садаводчага таварыства. Паставіць Леніна ля дарогі таксама яго ідэя. Жадаючых спыніцца побач з Ільічом шмат. Земляны насып побач з помнікам затапталі настолькі, што пляцоўку прыйшлося ўмацоўваць. Владимир Ильич, может быть, кто-то из истории не знает, любил котов. И получилось довольно-таки оригинально. Кот здесь, в этой экспозиции, придает домашнюю теплоту, радость. Дети, когда проходят, бегут, обнимаются с ним, целуются. Взрослые пытаются сделать селфи, где-то, как говорится, коллективные фотографии. Только положительные эмоции. Вандалы помнік Ільічу на вуліцы Радаснай не чапаюць, як і іншыя скульптуры, якія зрабіў Ігор Высоцкі. Яго вартавая аўчарка ахоўвае тэрыторыю Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны, а бетонны зубр стаў славутасцю прадпрыемства «Мілеяватгаз». Артур Смоляков, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Зборная каманда падлеткаў прывезла срэбраныя ўзнагароды з рэспубліканскага турніру па міні-футболе на прызы Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Віцебская вобласць другі год прымае ўдзел у гэтых спаборніцтвах. Летась вынікам стала бронза. Сёлета ўдалося ўзняцца на п'едэстале яшчэ вышэй. Напярэдадні каманда згуляла яшчэ ў адным турніры, на гэты раз у Віцебску. Наша здымачная група даведалася, як гульня нумар 1 мяняе хлопцаў. Откройтесь, Антон! Открывайся! Через дом сыграть, через дом сыграть. Ходим дальше. Гэта сёння участковы інспектор па справах непаўналетніх Александр Сухамлінаў падказвае хлопцам з кромкі поля. Па ўмовах рэспубліканскага турніру ён павінен быў гуляць з імі ў адной камандзе. Часу на трэніроўкі было нямнога, да і прафесійнага трэнера ў хлопцаў не было. Каманда зборная з 3 інспекцый па справах непаўналетніх горада Віцебска. Але тут дапамагло футбольнае мінулае Александра. За яго плячыма прафесійныя заняткі спортам. Я играл все матчи с ребятами. Мне, как уже не 17 лет, было немножко трудно где-то, но я отыграл в защите, старался не дать противнику забить в наши ворота, но также забил в течение всех матчей 5 голов. Вот. Ребята очень активны, все молодцы, все боролись до последней минуты. Ну, это есть результат, 2-е место. Хлопцам по 15-17 гадоў вучацца яны ў розных школах, каледжах і ліцэях Віцебска. Да кожнага інспектара імкнуцца знайсці свой падыход і папярэдзіць ад памылковых крокаў. Заняткі спортам і гульня ў камандзе тут найлепшыя інструменты прафілактыкі. Футбол мяняе прыярытэты. Томас Лебартуеў з рэспубліканскага турніру прывёз тытул лепшага галкіпера і новыя варатарскія пальчаткі. У футбол ён вярнуўся на новую пазіцыю на полі пасля перапынку. Занимался 4 года в футбольный клуб Витебск. Играл там, а потом из-за учебы не получилось и пришлось уйти оттуда. Я играл в поле правым полузащитником. И играл, а потом, когда перед этим, когда сюда попал в команду, вратаря не было, а я так как-то во дворе раньше стоял, и так как-то получилось, и более-менее стою. У першым матчы на чарговым турніры ў Віцебску Томас не раз выратоўвае каманду. Гульня з профільным класам МНС 44-й віцебскай школы атрымалася напружанай. Хлопцы змагаюцца да апошняга. Самы малодшы ў складзе зборнай каманды Мікіта Сулімаў, напэўна, больш за іншых перажывае за лік на табло. Пока что игра не очень идет, потому что мы играли на искусственном газоне в Минске, мы ездили в Минск. Там, и сейчас зал нам неудобно, не привыкли еще. С ребятами не так долго знакомы, и не так долго играем. Но мы видим игру всю, вместе играем, даем друг другу пасы, видим друг друга в поле.
Гульня номер 1 збліжае, матывуе і стымулюе займацца спортам. Гэта і ёсць найлепшая прафілактыка правапарушэнняў. Дарэчы, хлопцы настолькі загарэліся футболам, што перамогу вырвалі нават у таварыскім матчы са зборнай камандай управлення ўнутраных спраў. Ольга Шмаргун, Александр Петровецкі, навіны, Віцебск. Футбольное поле со штучным пакрыццём пасля рэканструкцыі адкрылі ў дзіцяча-юнацкай школе футбольнага клуба «Віцебск». Гэта ўжо трэцяя трэніровачная пляцоўка, якая за 2 апошнія месяцы прыняла юных спартсменаў абласнога цэнтра. Як гульня номер 1 развіваецца ў горадзе? Падрабязней Сергей Мисурагин. Запасное поле з натуральным газонам на ЦСКА, універсальная міні-арэна на тэрыторыі Віцебскага дзіцячага дома і рэканструяваная пляцоўка ў спартыўнай дзіцяча-юнацкай школе ФК «Віцебск». За 2 месяцы ў абласным цэнтры адкрылі адразу 3 футбольныя арэны. Усё гэта адбываецца на фоне ажыятажу балельшчыкаў ад удалага выступлення гарадской каманды ў чэмпіянаце Беларусі і кажа за тое, што мясцовыя ўлады сур'ёзна падыходзяць да развіцця футбольнай інфраструктуры ў паўночным рэгіёне. Не бывает сразу взрослой команды, да, которая появляется из ниоткуда. А есть ребята, молодые ребята, которые сначала долго тренируются, идут к своим спортивным успехам. Поэтому сегодня для нас одним из ключевых направлений является именно детский спорт, детско-юношеский спорт. И, соответственно, необходимо создавать базу для того, чтобы дети могли успешно тренироваться и достигать наивысших результатов. Реконструкция пляцоўкі памерам 50 на 30 метров заняла 3,5 месяцы. Работы вяліся ўласнымі сіламі і сталі працягам обновления гульнявых объектов у спортивной школе. Эксплуатируется она, можно сказать, и днем, и ночью. На нее большой спрос в учебное время. То есть ее эксплуатируют наши самые маленькие детки. Это детки 6, 7, 8, 9 лет. Также у нас очень много желающих арендовать эту площадку, то есть это коллективы физкультуры, какие-то предприятия, ну или просто любители футбола. На урачыстым адкрыцці спартыўнай арэны да юных выхаванцаў звярнуўся яе былы выпускнік, а зараз капітан футбольнага клуба «Віцебск» Артём Скітоў. Ён казаў, што раней гуляць на такіх сучасных пляцоўках яго пакаленне юнакоў толькі марыла. Первое искусственное поле, как я помню, это было открыто... Я еще даже занимался, наверное, уже заканчивал юшку. И вот открылось там на Людниково первое искусственное поле, и мы тогда были в восторге, просто для нас это было что-то из ряда вау, невероятно. Но чтобы здесь еще лежали искусственное покрытие, городок, все красиво, уютно, меня душа радуется только за то, что произошло. За таварыскім паядынкам юных футболістаў назіралі іх самыя адданыя балельшчыкі, родныя і блізкія. Бацькі таксама задаволены, што іх дзеці вучацца гуляць у футбол у комфортных умовах на сучасных футбольных аренах. Это дает такой стимул для наших детей, чтобы они росли, развивались, чтобы они стремились, показывали результаты, и чтобы им просто нравилось играть в футбол. Модернизация материально-техничной базы у спортивной школе ФК «Віцебск» на гэтым не спыняецца. Вясной тут прыступяць да рэканструкцыі трэцяга апошняга трэніровачнага поля са штучным пакрыццём. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Гэтыя хлопцы будучае нашага спорту, а пра яго сучаснае ў сваім спартыўным анонсе раскажа мой калега Сергей Мисурагин. На наступным тыдні ў абласным цэнтры пройдзе цэнтральны матч 27-га тура чэмпіянату Беларусі па футболе. Віцебск прыме «Дынамо Мінск». Баскетбольны клуб «Рубон» адправіцца ў сталіцу, дзе паваюе з цмокамі. Там жа гандбольная віцебчанка памерацца сіламі з выхаванкамі рэспубліканскага цэнтра алімпійскага рэзерву. Пачну з галоўнай навіны. У суботу 3 лістапада на поле віцебскага ЦСКА пройдзе адна з важнейшых сустрэч у сёлетнім сезоне для віцебскіх футбалістаў. Каманда абласнога цэнтра згуляе супраць мінскага «Дынамо». Абодва сапернікі прамыя канкурэнты ў барацьбе за медалі. У першым крузе каманды згулялі ў нічыю 1-1. Зараз цана набраных ачкоў зарастае ў некалькі разоў. Перамога дазволіць віцеблянам адарвацца ад мінчан у турнірнай табліцы. Нічыйны вынік таксама няўдачай не стане, бо пакуль нашы землякі на 1 ачко апярэджваюць сталічных футбалістаў. Цяпер да спраў хакейных. На гэтым тыдні календар выступленняў нашых клубаў вельмі раскінутыя. Паядынкі будуць праходзіць амаль кожны дзень. 30 кастрычніка ў аўторак Віцебск паспрабуе адолець пінскіх ястрабаў. Хімік у Бабруйску будзе шукаць ключы да варот каманды з аднайменнай назвай, а аршанскі лакаматыў будзе імкнуцца абыграць маладзёжную зборную У-18. Пасля чаго ў сераду аршанцаў чакае паядынак з Бабруйскам, а ў чацвер 1 лістапада Віцебск правядзе матч з баранавічамі. Яшчэ 2 сустрэчы запланавана правесці
адбудзецца ў суботу 3 лістапада. У абласным дэрбі сыдуцца «Хімік» і «Лакаматыў», а віцебскія «Мядведзі» згуляюць з «Магілёвым». І некалькі слоў аб баскетболе. У сераду 31 кастрычніка віцебскі «Рубон» на выездзе згуляе з «Цмокі» Мінска «Рэзерв». Гэта самая маладая з 3 каманд, якімі «Цмокі» прадстаўлены ў вышэйшай лізе. Тым не менш, расслабляцца рубонаўцам нельга. Аналагічная задача стаіць і перад жаночай гандбольнай камандай «Віцебчанка». Нашы землячкі правялі 6 паядынкаў розыгрышы, маюць на рахунку 3 перамогі і 3 паражэнні. У турнірнай табліцы ідуць на 4-м месцы. У суботу ў Мінску ім будуць супрацьстаяць выхаванкі рэспубліканскага цэнтра алімпійскага рэзерву БНТУ-2. Саперніка, як кажуць, па сілах віцэблянкам. Галоўнае не разгубіцца ў рашаючыя моманты гульні. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Команда миротворчей роты 103-й асобной гвардейской паветрана-дэсантной бригады вярнулася з залатым медалём з прэстыжных міжнародных военных спаборніцтваў пешых патрулёў «Кэмбрэн Пэтрол», якія праходзілі ў Великабрытаніі. Нашим десантникам не было роўных сярод 137 команд з 38 краін свету, а шлях да перамогі складаўся 60-кіламетровага марш-кідка па перасечанай мясцовасці. Соединенное Королевство Великобритании выслало нам приглашение. Мы были в шоке, это было неожиданно. Здаецца, у шоку другі ўзвод міратворчай роты 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады прабывае зараз. Толькі цяпер падставай для гонару у віцебскіх дэсантнікаў залаты медаль міжнародных спаборніцтваў пешых патрулёў «Кэмбрэн Патрол». Локацией баталий стал английский полигон Сенибридж. На церемонии награждения, когда озвучили результат, я почувствовал неимоверный прилив силы и гордости за страну, за нас, за подразделение, за бригаду. Это было что-то вот таким возвышенным. Вот до сих пор стою, чувство гордости распирает меня изнутри. На выкананне заданняў камандам было выделено ўсяго 48 гадзін, і за гэты час віцебскім дэсантнікам удалося зрабіць неверагоднае. Пераадолець 60-кіламетровы маршрут па перасечанай мясцовасці, паралельна выконваючы тактычныя задачы. Разведка, аказанне першай меддапамогі, водная перашкода, дзеянне на забруджаным участку мясцовасці, вядзенне наступальнай аперацыі. І гэта пры тым, што з дапаможных сродкаў дазвалялася толькі карта, компас і 40-кілаграмовы рюкзак с необходным. Был очень сложный первый день, потому что первые сутки маршрута проходили по очень большим горам, то есть идешь вверх-вниз, и это для меня казалось сложным. Но после, когда уже чуть втянулся, привык, то есть дальше было проще. За 59 год існавання гэтых прэстыжных міжнародных спаборніцтваў 103-я асобная гвардзейская паветрана-дэсантная брыгада выступала там упершыню. Англійскія перашкоды пакарыліся дэсантнікам, якія адстойвалі гонар не толькі Віцебска, але і Беларусі. Миротворчая рота одиная в Украине. Подразделение, соответственно, в повседневной деятельности готовится к выполнению задач по предназначению, это к участию в деятельности по поддержанию международного мира и безопасности. Личный состав тренируется выполнять такие задачи, как несение службы на контрольно-пропускных пунктах, несение службы на наблюдательных пунктах, сопровождение важных лиц, сопровождение конвоев с гуманитарными грузами. Залаты медаль заняў ганаровае месца на паліцах з узнагародамі дэсантнікаў. Зараз міратворцы перавядуць дыханне і зноў адправіцца пакараць чарговыя вышыні. Наперадзе іх чакае непарушнае братэрства 2018, якое пройдзе ў расійскім Екатеринбургу. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Мы расказалі пра самыя важныя і знакавыя падзеі ў жыцці вобласці. Мноства цікавых навін нас чакаюць на наступным тыдні. Так, у панядзелак у Віцебску ў маладым мікрараёне Медцэнтр адкрыюць новы сквер моладзі, які заклалі да стагоддзя камсамолу. Пра гэта мы абавязкова раскажам у нашых выпусках навін. І ў праграме «7 дзён» глядзіце нас на тэлеканале «Віцебск».